Вітанашкі салодзенькія, да, мне зноў захацелася зрабіць нешта адносна незвычайнае для гэтага каналу. Зараз я пакажу, як я калісьці летам пачала тарцаваць гэтую дзяўчынку і да здзіўлення дарабіла яе гэтым жа летам. Тут будзе толькі частка з працэсу, бо я рабіла ўсё гэта адносна доўга, а памяці на тэлефоне мала, да і рабіла я гэта ўсё з перапынкамі. Спачатку растлумачу, што такое тарцаванне. Гэта калі ты бярэш гафрараваную паперу, наразаеш яе у квадраты, а пасля прыляпляеш на кардон альбо паперу, і ў выніку гэтага спалучаецца цудоўны малюнак. Падобна я ўжо рабіла на стрымах, вось прыклад адной з такіх работ. Неяк так. Калі нешта не зразумела пакуль, верагодна, гэта зразумееце па ходу відэа. Таму ідзем далей. Для працы я ўзяла кардон ад скрынкі, бо мне яго аддалі і грэх гэтым не карыстацца. Дарэчы, я спачатку планавала вытарцаваць стралямбу альбо руд, бо колеру падобнага на скуру я ў сваім горадзе не сустракала, а калі б замовіла ў інтэрнэце, то мой інтарэс і жаданне зрабіць гэта мог бы знікнуць. Але праз некалькі дзён я сустрэла ў краме каля сваёй хаты паперу колеру скуры і купіла яе амаль адразу. А пасля з-за гэтага змяніўся выбар персаў. У выніку я вырашыла старцаваць блакітна-валосую дзяўчынку, бо частка з каляроў для яе ў мяне ўжо была. Я з яе зрабіла летаючую галаву, усё па канонам. На яе я страціла адносна шмат гадзін, колькі дакладна не ведаю, бо я не засякала час, да і не рабіла яе поўнасцю за адзін раз. Гэта ўсё шло з перапынкамі ў некалькі дзён і тыдні. Аднак кожны раз пасля маёй працы над гэтай рэччу у мяне балела шыя і спіна. Гэта чакана, бо я як гоблін сяжу. А цяпер пра працэс стварання гэтай карцінкі. Першы і самы дарагі момант – гэта закупка. Галоўная рэч, што мне было патрэбна купіць, гэта гафрараваную паперу і клей. Кардон мне аддалі, таму мінус адзін з пунктаў выдаткаў. Што магу казаць? Пашанцавала. Ідзем далей. Клей. Для гэтай мэты я купіла слоек з клеем. Адразу папярэджваю, калі у вас ёсць толькі звычайны тонкі кардон, то лепш не карыстацца клеем ПВА. Лепш будзе клей аловак, бо інакш папера і кардон будуць псавацца. Калі у вас кардон з нейкай упакоўкі, які звычайна тоўсты, то можна карыстацца амаль любым. ПВА, аловак, тут гэта не так важна, як з тонкім. Які быў кошт у таго слойка клея, я не памятаю, бо гэта было паўгода таму. Таму няхай яго кошт будзе 5 рублёў. Да, вельмі мала і верагодней усяго ён больш дарагі, але няхай гэта прыкладны кошт. Далей ідзе гафрараваная папера. На гэтую карцінку мне было патрэбна 10 каляроў, адзін з якіх быў белы. Пасколькі я яго ў горадзе не бачыла, таму карысталася сурвэткамі. Прыкладны кошт няхай будзе 2 рублі. Да, больш, чым насамрэч, але ўсё гэта прыкладныя выдаткі. Астатнія 9 каляроў былі ўжо патрэбнай паперы. Прыкладна кошт ідзе ад 2 да 3 рублёў. Таму няхай будзе 2 рублі. І ў выніку спалучаецца 25 рублёў. Калі перакладаць на даляры па цяперашняму курсу, гэта амаль 9 рублёў. Калі перакладаць на чалавечы, то за гэтыя грошы магчыма добра паесці дзень, 2, максімум 3. Или купіць 8 5-літровых бутэлек вады. І гэта калі глядзець па майму гораду. Дарэчы, гэта яшчэ выдаткі менш, чым насамрэч. А яшчэ гэта было паўгады таму. То бок зараз яны будуць, верагодна, яшчэ больш. Далей ідзе самы цяжкі і нудны элемент працы. І гэта наразанне маленькіх квадратаў з паперы. Пасля якога ў мяне кожны раз балеў пястух. Не ведаю, колькі на гэта мне было патрэбна часу, як і на ўсе часткі працы, але це было доўга і нудна. Наступнай і апошняй часткай з'яўляецца само тарцаванне. Тут дакладна час, які мне быў патрэбен, я зноў не можу назваць, бо рабіла гэта з перапынкамі. Бо ў адной позе доўга сядзець нельга, а гэтыя перапынкі ў выніку пераходзілі ў дзень, 2, 3, тыдзень і больш. На гэтую частку працы уходзіць шмат часу. Гэтую дзяўчынку я тарцавала па часу прыкладна дзень-паўтары. Пакуль я рабіла гэтую карцінку, у мяне была вялікая праблема з фонам. Мне хацелася зрабіць яго нейкім незвычайным. Не проста аднатонны фон.
Я доўга сидела і думала, але ў выніку я ўсё ж просто зрабіла яго аднаго колеру, з выбарам якога у мяне таксама былі праблемы, бо мне хацелася, каб не паўтарылася гісторыя з вось гэтай карцінкай. На ёй фон з валасамі быў амаль аднаго колеру, таму у сучасных абставінах я вырашыла зрабіць яго белым. Іншыя калеры бы не падыходзілі. Ну, а яшчэ я хацела паставіць выніковую карціну ў раму, але яе шырана была вялікая для большасці рам, таму калі б я гэта зрабіла, то проста б спасавала ўсю сваю працу. Тое, што спалучылася ў выніку, мне падабаецца, яно выглядае вельмі файна, падобна адбываецца нечаста, таму я малайчына. Каштуе ли гэтая дзяўчына маёй працы? Да, гэта было доўга, а яшчэ пасля гэтага ў мяне балела шыя, але інакш я б яе не скончыла. Буду ли я зноў рабіць нешта падобнае? Да, бо я сябе ведаю. Мазахізм адна з неад'емлемых частак мяне. Ну, а яшчэ у мяне засталася шмат паперы і кардону. Ёсць верагоднасць, што я буду тарцаваць на стрымах, калі зноў пачну іх рабіць, але гэта толькі верагоднасць. У выніку спалучылася файна. Калі жадаеце, то напішыце свае думкі пра маю працу і гэты від творчасці. Ну і пастаўце падабайку, калі падабалася відэа. Ну, а я пайду ляжаць на канапе, поўная пачуццём гонару за выкананую працу. Да пабачэння ў наступных відэа.